Ну, цікаво, што гэта пытанне вось оно ўзнікае так хутка. Ну, здаецца, што вы трошкі Старога запавету ўжо прачыталі, калі дайшлі да гэтых фрагментаў. Ну, паглядзіце, што мы ў звычайным жыцці чамусьці гэта пытанне не ўзнімаем. Напрыклад, глядзім навіны, чуем пра канфлікты. І ў гэтых канфліктах вельмі часта выбіраем нейкі адзін бок, які мае права, ось, альбо мае, можа інакш, мае нейкую маральную перавагу ў нейкім канфлікце, нейкай вайне. І, адпаведна, даем маральнае права, напрыклад, вось гэтай арміі забіваць іншую, да? Альбо гэтаму народу забіваць іншы народ. Да? І гэта нас не абурае. Ось, мы гатовы на гэта. А чытаючы нейкі біблейскі фрагмент, уваходзім у нейкую такое пачуццёвае абурэнне. Каб адказаць, чаму гэтыя фрагменты у Бібліі сустракаюцца, то першы адказ гэта такі, што ў Бібліі няма вось гэтых момантаў рэцэнзіі, няма цэнзуры, можа так больш правільна, цэнзуры. Няма таго, што, напрыклад, аўтары натхнёныя альбо цэнзары папрацавалі, і фрагменты, якія нам, хрысціянам, невыгадныя, павыразалі, напрыклад. Што ўсё такое гладзенькае, такое вось вельмі прыгожае, такое гламурнае. Не, гэтага няма. Ёсць фрагменты, да якіх мы задаем пытанне, чаму так. Калі трымацца вось гэтых фрагментаў са Старога запавету, калі Ізраіль вяртаецца з Егіпта і знішчае народы Канаана, то варта ведаць, што гэта народы, якія жылі у вялікіх грахах, у вялікіх маральных праблемах. Напрыклад, адна з іх это была ахвяраванне дзяцей сваім ідалам. Да? Напрыклад, такіх дзяцей замуроўвалі альбо у муры гарадоў, альбо спальвалі, тады называлася прапусціць праз вагонь, спальвалі як ахвяру, і гэтак далей. І, напрыклад, гэтае знішчэнне, яно мае таксама такі іншы сэнс. Гэта знішчэнне прыходзіць на кожнага чалавека, смерць прыходзіць на кожнага чалавека, які супраціўляецца Богу, які грашыць. Мы пра гэта забываемся, мы думаем, што можна грашыць да бясконцасці. І Біблія ўжо ў Старым запавеце паступова павучае, што гэта не так, што прыходзіць вось момант таксама Божага пакарання альбо Божай справядлівасці. І мы бачым, што Біблія, яна вельмі такая канкрэтная. Вось ёсць грэхападзенне, адыход Адама і Евы ад Бога. І адразу паказана, што такое жыццё чалавека без Бога. Да? І адразу смерць. Да? Таму што штосьці не падзялілі, это завісць, гэта гнеў, это тое, што вось, часта здараецца таксама ў нашым жыцці. Біблія ў гэтым вельмі такая дакладная, канкрэтная, вельмі павучальная.